У штаце Пенсільванія падчас сустрэчы з выбарнікаў з агнястрэльнай зброі быў паранены кандыдат на пасаду прэзідэнта ад рэспубліканскай партыі Дональд Трамп. Узброеныя ахоўнікі застрэлілі нападніка, ім аказаўся 20-гадовы Томас Мэтью Крукс. У выніку атакі загінуў адзін з наведнікаў мітынга, двое былі параненыя. Жыццю самого Дональда Трампа нішто не пагражае. Вітаю вас, гэта праграма «Тыдзень з Ігарам Кулеем». І ў наступную гадзіну вашай увазе. Што вядома пра матывы нападу і як гэты інцыдэнт адаб'ецца на выбарчай кампаніі ў Злучаных Штатах? Take a look at what happened. Чарговыя факты пра тое, як рэжым Лукашэнкі зарабляе на вайне ва ўкраіне. Пазнаем імёны чарговых кандыдатаў на заходнія санкцыі. В это вовлечено по меньшей мере, без малого, практически 300 предприятий, из которых только часть являются такими достаточно громкими, государственными предприятиями. А многие вот такие, как те же самые, как тот же самый Бастюб, как тот же самый лаборатория аддитивных технологий, это компании частников. Скончыла беларускую гімназію, працавала віцэ-дырэктарам Кока-колы ў Беларусі. Але пабачыўшы гвалт сістэмы ў 2020 годзе не змагла прамаўчаць. Першае інтэрв'ю новай спікеркі каардынацыйнай рады Анжэлікі Мельнікавай. Узгадала, што ў мяне ў сумачцы маёй ляжыць нейкая запіска, што мы пісалі нейкія планы, як мы будзем тут рабіць нейкія там, не ведаю, там велапрабег ці што, з чым трэба азнаёміцца. І я гэты кавалачак паперы я проста з'ела. І пачнем з самай рэзанансавай навіны. Атакі на Дональда Трампа. Мільярдэра і экс-прэзідэнта паранілі стрэлам у вуха. І рэспубліканцы, і дэмакраты асудзілі гэтую атаку. У Амерыцы няма месца такому гвалту. Мы павінны аб'яднацца як адзіная нацыя, каб асудзіць гвалт, заявіў прэзідэнт ЗША Джо Байден і адначасна галоўны супернік Трампа на надыходзячых выбарах. Апошні такі выпадак, калі стралялі ў амерыканскага прэзідэнта або кандыдата на прэзідэнцтва, здарыўся 43 гады таму. У 1981 годзе быў здзейснены напад на Рональда Рэйгана. Стралок пазней быў прызнаны шалёным. Батлер, штат Пенсільванія. 45-й прэзідэнт ЗША Дональд Трамп выступае са сцэны на перадвыбарчым мітынгу. У нейкі момант гучыць некалькі стрэлаў. Take a look at what happened. Трамп кранае вуха і прыгінаецца да зямлі. Да яго кідаюцца працаўнікі сакрэтнай службы. Следам у паніцы прыгінаецца і іншыя ўдзельнікі мітынгу. Праз хвіліну былога прэзідэнта з паднятай рукой, сціснутай у кулак і выкрыкам «Змагайцеся» вывелі са сцэны. Сакрэтная служба бяспекі ЗША паведаміла, стралялі з даху заводу за 120 метраў ад сцэны. Назвалі і імя нападніка. Гэта 20-гадовы Томас Мэтью Крукс. Яго забілі на месцы. Побач з целам знайшлі паўаўтаматычную вінтоўку AR-15. З яе Крукс паспеў зрабіць каля 10 стрэлаў. Матываў нападу пакуль не вызначылі. Жыццю самога Трампа нічога не пагражае. Ён прабыў у больніцы каля 3 гадзінаў. Аднак без ахвяраў не абышлося. Адзін з удзельнікаў мітынгу загінуў. Два іншыя атрымалі раненні. На адрас Трампа гучаць словы падтрымання як у ЗША і Еўропе, гэтак і ў тых дзяржавах, што адкрыта выступаюць супраць Злучаных Штатаў, напрыклад, у Кітаі і Венесуэле. А вось у МЗС Расіі пабачылі ў замаху на Трампа украінскі след. Усяму віною там назвалі дапамогу Кіеву ад Вашынгтону. Як гэтая сітуацыя паўплывае на хаду выбарчай кампаніі, на расклад сілаў, запытаемся ў эксперта ў стратэгічных камунікацыях, амерыканіста Антона Пянькоўскага. Добрый вечар. Добрый вечер, Игорь. Скажите, калі ласка, як ЗША і амерыканцы ўспрынялі гэты замах на забойства Дональда Трампа? Я думаю, што вы ўжо ў прэсе Злучаных Штатаў гэта чыталі і маеце пэўную сваю карціну. Ну, конечно, гэта вельмі шакуючая падзея. Увогуле, бягучая прэзідэнцкая кампанія, яна быццам такая нетыповая. Але замах на аднаго з кандыдатаў – гэта пэўны гейм-чэнджер. Вось гэта тое, што можа ўвогуле змяніць сённяшнюю бягучую прэзідэнцкую кампанію. Ну і таксама я павінны адзначыць, што тое, што учора адбылося ў штаце Пенсільванія,
моцна зменіць наратывы супернікаў Дональда Трампа, ярых прыхільнікаў дэмакратычнай партыі. Ну, калі вы ўжо сказалі, то давайте, калі ласка, патлумачым нашым гледачам. На вашу думку, як гэта зменіць кампанію? Вы сказалі, што гэта моцна паўплывае на хаду гэтай выбарчай кампаніі. Якім чынам? Канешне, зараз мы не можам казаць пра непазбежнасць перамогі Дональда Трампа, але ж я ўпэўнены, што зараз яго шансы быць абраным наступным прэзідэнтам Злучаных Штатаў моцна ўзраслі. Ці будзе ён выкарыстоўваць гэты вобраз ахвяры ці не, але ж гэта зараз ужо не так важна. Я чакаю, што пэўная рыторыка крытыкаў Дональда Трампа зараз можа нават прыпыніцца. Ну і таксама гэта неяк мяняе наратывы крытыкі ўвогуле на бок прыхільнікаў Дональда Трампа. Ведаем, што ёсць пэўны не ведаю, вобраз прыхільнікаў Дональда Трампа як людзей, якія ўвогуле падтрымліваюць другую паправку да Канстытуцыі США, якая дазваляе грамадзянам мець зброю. І зараз, калі Трамп сам стаў ахвярай вось такога нападу, не з боку свайго прыхільніка, гэта неяк мяняе ўвогуле наратывы крытыкі. То бок гэты гвалт можа адбывацца не толькі ад ультраправых рэспубліканцаў. Але якім чынам гэта можа змяніць наратыў? Таму што наадварот, атрымліваецца, што зараз Дональду Трампу будзе вельмі цяжка, напрыклад, казаць, што давайте захаваем свабоднае нашэнне зброі і так далей, калі ён ледзь не стаўся ахвярай такога замахоўцы, так, адзіночкі. Магчыма, наадварот, яму зараз трэба будзе неяк памяняць свой наратыў, ці вы лічыце, што не? Не, я з гэтым не згодны. Ён можа выкарыстаць гэтую нагоду, каб казаць тое, што не толькі яго прыхільнікі падтрымліваюць захаванне права амерыканскіх грамадзян мець зброю, і гэта не увогуле гэта не залежыць ад таго, ці з'яўляецца чалавек прыхільнікам той ці іншай партыі, таму ён можа паўплываць на галасы, якія крытыкуюць рэспубліканскую партыю. Ну, для нас, грамадзянаў краіны, у якой нашэнне зброі забаронена, конечно, цяжка зразумець, як гэта звязана. Я прямо уяўляю, як Дональд Трамп кажа, гэты хлопец хацеў мяне забіць, я, конечно, супраць гэтага, але я падтрымліваю ягонае права мець зброю і страляць. Так? Давайте тады пагаворым пра дэмакратычную партыю. Вы кажаце, яны знайшліся ў даволі складанай сітуацыі, ім прыйдзецца мяняць пэўныя свае наратывы, ім будзе цяжэй крытыкаваць Трампа, так, ахвяру такога нападу. Вы можете пабачыць зараз нейкі спосаб дэмакратам перабіць гэтую павестку, так, павестку вось гэтай ахвярнасці Дональда Трампа? Тое, што датычыцца ахвярнасці Дональда Трампа, ну, я б чакаў яго зараз пэўных, не ведаю, таких жыццёсцвярджальных паводзін, як выратаванага Богам ці правядзеннем там такого шчасліўчыка. А тое, што датычыцца дэмакратычнай партыі, глядзіце, ужо апошнія некалькі тыдняў мы назіраем, перш за ўсё ў прэсе, дыскусію наконт змены кандыдата дэмакратычнай партыі, маючы на ўвазе Джо Байдена. Ён адмаўляецца гэта рабіць, і ён упэўнены ў сваёй перамозе і тое, што ён хоча ўдзельнічаць. Канешне, мы яшчэ не бачылі ніякіх апытанняў амерыканскага грамадства, і мы не ведаем, як учынак гэтага тэрарыста паўплывае на амерыканскае грамадства, але ж увогуле гэта
значна зменіць картыну таго, як амерыканцы ставяцца да кандыдатаў у прэзідэнты. Я маю на ўвазе тое, што шансы Дональда Трампа вельмі моцна ўзрастуць. Таму, канешне, гэта ставіць Джо Байдена у такое вельмі цяжкае становішча. Ну і, канешне, апошні яго складаныя і нават памылкі ў публічных паводзінах, у яго прамовах, яны таксама дадаюць такой цяжкасці ў гэтую сітуацыю. Ці можа зараз, менавіта ў гэты момант, Джо Байден зняцца з выбараў? Раней не хацеў гэтага рабіць, так? Але цяпер сітуацыя магла памяняцца, і, магчыма, гэта б якраз такі дазволіла ўсім больш размаўляць пра гэта, пра замену кандыдата ў дэмакраты, чым пра гэты напад. Наколькі рэальны такі сцэнарый? Не, конечно, гэта рэальна і тэхнічна гэта магчыма, але, на жаль, ёсць іншая праблема. Гэта пэўная адсутнасць моцнага запаснога кандыдата ў дэмакратычнай партыі. На жаль, за 3,5 месяцы амаль немагчыма правесці паўнацэнную выбарчую кампанію для новага кандыдата дэмакратаў. Але апытанні ранейшыя паказвалі, што тая ж Мішэль Абама, жонка былога прэзідэнта ЗША Барака Обамы, магла б перамагчы Трампа на выбарах. І нават заклікалі зняцца. І нават зараз ідуць такія размовы, таму што галоўныя спонсары ў Злучаных Штатах, спонсары як бы вылучаюць грошы на кампаніі кандыдатаў ў прэзідэнты, яны зараз заклікаюць Байдена зняцца. І прычым на карысць, напрыклад, той же Мішэль Обамы, я крышачку раней бачыў таксама даследаванне, што Гілары Клінтон магла б перамагчы Трампу, калі б замянілася з Джо Байденам зараз. Канешне, але мы зараз не чулі, каб ці Гілары Клінтон, ці то Мішэль Абама пагадзіліся бы на гэты крок. Тому, канешне, пытанні амерыканскага грамадства адлюстроўваюць вельмі высокія рэйтынгі, калі мы кажам асабліва пра Мішэль Абаму. Але, на жаль, яна ніяк не... Яна яшчэ не пагадзілася на пэўныя крокі. Таму гэта у пэўным разуменні такая маніпуляцыя і тэарэтычныя сцэнарыі. Дзякуй вам вялікі за гэтую размову. Антон Пенькоўскі, эксперт у стратэгічных камунікацыях, таксама амерыканіст. Я думаю, што падзеі зараз будуць развівацца вельмі хутка і немагчыма зараз выключаць сцэнароў, напрыклад, нават з заменай, таму што дэмакратычны лагер і так быў не ў самай лепшай сітуацыі, а цяпер, відавочна, у іх дадалося праблему. Вось наш эксперт таксама так лічыць. Мы вяртаемся ў Беларусь. Баранавіцкае прадпрыемства «Бархім» узялася не ўдвая ці ўтрая, а ў 15 разоў павысіць аб'ём вытворчасці пральных парашкоў, вадкіх і паставых мыйных сродкаў і іншых вырабаў для чысціні. Няцяжка здагадацца навошта, каб у беларускіх крамах і супермаркетах прадавалася айчынная бытавая хімія. І раптам Дзяржстандарт знаходзіць прыпіскі на упакоўках і канфіскуе вялізную партыю прадукцыі. Пра асаблівасці імпартазамяшчэння ў сучаснай Беларусі і тое, як правая рука левай робіць горш, распавядзе Юлія Цяльпук. У 2022 годзе ў беларускіх гіпермаркетах было не сустрэць бытавой хіміі айчынных вытворцаў. У наступныя 2 гады палітра зменіцца. У тым ліку, дзякуючы таму, што Белдзяржстандарт унес у спіс небяспечных, некаторыя зробленыя ў Еўропе і Расіі, сродкі марак «Аріэль», «Персіл», «Тайд» і «Дэні». Але цяпер забракаваў 4 сродкі, якія меліся замяшчаць імпарт. Парашкі баранавіцкага вытворцы «Бархіму». Бо названыя універсальнымі сродкі пасуюць не да ўсіх відаў пральных машын. В море стиральных порошков выбери «Айсберг». Партыю прадукцыі канфіскавалі. Добра, што нікога не пасадзілі, іранізуе эканаміст, згадваючы падзеі ў сельскай гаспадарцы. Дошли до сельского хозяйства, всех один за одним сажают. Ну, возможно, потом закончится дело, там, условно говоря, колхозников, а потом будет дело химиков. И там будут сидеть разбираться, почему же ваши стирально-моющие средства не работают для фронтальных машин.
Смех смехам, але кіруючы прадпрыемствам планавай эканомікі трапіць за краты нескладана. Дзяржава ставіць невыканальныя задачы, потым карае за тое, што не справіліся. У Бархіма сёлета асаблівы год. Паўстае новы вытворчы корпус для тэхнічных, парашковых і вадкіх мыйных сродкаў ды новага асартыменту. Аб'ёмы вытворчасці маюць вырасці, увага, у 15 разоў. Праект у межах праграмы імпартазамяшчэння распачалі, калі беларусы перасталі завозіць якасную бытавую хімію ад заходніх суседзяў. Когда этого всего не будет, Бархим станет королем. Он станет на рынке химических бытовой товаров тем, что, например, Евроопт становится на рынке розничной торговли, тем, что МТЗ на рынке тракторов, тем, что Беларусьнефть на рынке нефтепродуктов. Это типичный пример государственной, номенклатурной, коммерческой олигополии, почти монополии. Бархім – частка камерцыйнага холдынгу «Белресурсы», які можа ўпісаць сваё прадпрыемства ў любы радок інавацыйнага плану і атрымаць фінансаванне з бюджэту, падкрэслівае Ярослав Романчук. Налогоплательщики под 2-5% годовых обеспечат финансирование данного проекта. Он закупит оборудование в Китае и будет производить то, что опять-таки не будет же делать какие-то оригинальные шампуни, оригинальные порошки. Это все будет делаться опять-таки на технологиях, которые розлива. То есть как вот BLG собирает из комплектующих из Китая автомобилей, считая, что это отечественный автомобиль, так и Бархим будет разливать из того, что сделано в Италии, что сделано там в других странах. Да рэструктурызацыі прадпрыемства працавала на італьянскім абсталяванні. Новыя вытворчыя лініі будуць кітайскімі, бо яшчэ 2 гады таму по многим инвестпроектам оборудование предусматривалось европейского производства. Понятно, что его сегодня нет. Да ўвядзення санкцыяў у Беларусі не рабілі уласную упакоўку тэтрапак і не ламінавалі паперу. Да прыкладу, Добруская папяровая фабрыка першая ў Беларусі асвоіла вытворчасць кардону для папяровых кубкаў. 3000 тоннаў на месяц толькі на экспорт у Россию. Деньги кредитные ты должен вернуть на этом предприятии, отработать. Эканаміст Алексей Харкевич прывёў яшчэ некалькі прыкладаў росту на імпартазамяшчэнні. Запущен крупный проект на Светлогорском ЦХ беленая целлюлоза, то, что там связано опять же с той же бумагой. Это тоже химическое, по сути, производство. Да? Плюс в Светлогорске там и в Могилеве химволокно. Это тоже вот полимер. Есть предприятие в Житковичах, которое называется «Сатурн-1». Оно более чем в 2 раза в прошлом году увеличило объемы выручки. Значит, согласно основному виду деятельности, они делают компоненты для железнодорожных составов. Ці не тых, якіх цяпер не стае, каб вазіць угнаенні і нафтапрадукты ў порты Санкт-Петербургу, а таксама Мурманску, дзе Лукашенко разлічвае мець свой уласны порт. Расійская чыгунка пашырае інфраструктуру пад беларускі транзіт. Галоўным фінансістам праграмы імпартазамяшчэння ў Беларусі застаецца Расія. У 2022 годзе беларускі рэжым атрымаў ад яе каля $2 мільярдаў на 20 праектаў. Пераважна ў мікраэлектроніцы, авіабудаванні і будаванні станкоў. Цяпер Менск разлічвае на другі крэдыт. Удвая-утрая больше. Усе рэсурсы фактычна асвоеныя, мы перайдзем да наступнага этапу прапрацоўвання з расійскім бокам дадатковага вылучэння пакету для рэалізацыі высокатэхналагічных праектаў, што будуць накіраваны на забеспячэнне тэхналагічнай незалежнасці саюзнай дзяржавы. Кітай галоўны памагаты санкцыйнаму дуэту, адрэзанаму ад заходніх тэхналогіяў. З яго ўдзелам плануюць рабатызацыю і аўтаматызацыю вытворчасці, што не дадасць новых працоўных месцаў. У катле імпартазамяшчальных праектаў могуць аказацца і эканамічна немэтазгодныя. Для кого-то, допустим, какое-то направление является толчком для карьерного роста, и он будет всячески это пробивать и будет перешагивать через всех, кто будет этому противостоять. Уласна прадпрыемства Бархім належыць да такіх фаварытызаваных арганізацыяў, рэзюмаваў Ярослав Романчук. 2024 год пакажа, ці ўдасца прадпрыемству выйсці на рэкордныя аб'ёмы, а яго кіраўнікам выйсці чыстымі з вады. Юлія Цяльпук, Белсат.
У Вашынгтоне завершыўся саміт НАТО. Гэты год для Паўночна-Атлантычнага альянсу юбілейны. Арганізацыя паўстала 75 гадоў таму. У сталіцы ЗША сабраліся высокапастаўленыя палітыкі з краінаў чальцоў арганізацыі, а таксама сябры гэтай ініцыятывы. Прэзідэнт Украіны Владзімир Зеленскі, а таксама і беларуская дэлегацыя са Святланай Ціханаўскай на чале. Вынікі падзей падсумуем разам з галоўным дарадцам Ціханаўскай Франакам Вячоркам. Вітаю. Добрый вечер. Адразу з Вашынгтону завітаў да нас у студыю. Учора прыляцелі. Учора прыляцелі. Ну тады, калі ласка, падсумуй гэты візіт юбілейны, вас запрасілі, так? Гэта такая, можна сказаць, увага да беларускай тэматыкі з аднаго боку, пазней пагаворым пра іншыя моманты. Падвядзі вынікі, калі ласка, вашай паездкі. Ну, я думаю, што само запрашэнне Святланы Ціханаўскай другі раз запар, першы раз у Вільні, зараз у Вашынгтоне паказвае, наколькі для НАТО Беларусь важная. Яны разумеюць, што ёсць Лукашенка ёсць пагрозай, Беларусь зжыраецца Расіяй, але трэба мець справы з нейкай іншай Беларусю, з кімсьці. І яны запрашаюць Ціханаўскую, каб пачуць альтэрнатыўнае меркаванне. Але трэба прызнаць, што інструментарыя у НАТО не так шмат, што яны могуць зрабіць. Яны ж не могуць увесці войскі, яны не збіраюцца і не ў гэтым задача альянсу, это абаронны альянс. Але яны могуць палітычна падтрымаць. На ўзроўні месседжаў, заяваў, у фінальным камюніке прагучала Беларусь 2 разы. Прагучала яна таксама з трыбунаў саміт НАТО. Украіна задаволеная вынікамі, таму што было абазначана незваротнасць украінскае сяброўства ў альянсе. Это значыць, што цяпер ужо ніхто не адкруціць назад. І ўсе гэтыя пагрозы Пуціна, што калі там Украіна ўступіць у НАТО, то мы знішчым Украіну, яны не спрацавалі. Але я не думаю, што тут трэба спыняць, радавацца, няма яшчэ чаму радавацца. Я думаю, што это проста адзін з многіх крокаў, якія могуць прынесці перамену ў Беларусі. Вы гэтую сустрэчу выкарысталі не толькі дзеля таго, каб размаўляць пра нейкія справы з Паўночна-Атлантычным альянсам, таксама для сустрэчаў двухбаковых з рознымі еўрапейскімі палітыкамі, між іншага з Радославам Сікорскім, міністра замежных справаў Польшчы. Я бачыў, што абмяркоўвалі абмежаванні, якія на гэтым тыдні ўводзіліся для беларусаў на мяжы. Штосьці ўдалося ў гэтым напрамку дасягнуць? Абмяркоўвалі выдачу візаў, каб выдавалі не толькі гуманітарныя візы, віды на жыхарства, а і звычайныя візы, таму што, напрыклад, сваякам тых, хто выехаў у Польшчу, вельмі цяжка выбрацца. І мне здаецца, што няма заўжды разумення у тых, хто прымае рашэнне, наколькі важны вось гэты пастаянны памежны рух. І трэба нагадваць, тлумачыць канкрэтнымі кейсамі. Другое гэта тавары, якія людзі вязуць, там афармляюць, не афармляюць у такс-фрі. І на мяжы пачалі забіраць усё. І імбрыкі, і нейкія прадукты харчавання. Все забаранілі, фактычна тэлевізары, ўсю бытавую тэхніку і так далей. Это тое, што беларусы, а і таксама польскія памежныя рэгіёны з чаго жылі? Ну, па нашай інфармацыі, яно ўжо змягчылася цягам апошніх дзён. Міністр не ведаў пра гэтую сітуацыю. І ён сказаў, што ён падтрымлівае нашу пазіцыю, што не трэба караць звычайных беларусаў. У прынцыпе, ўсё, што сказаў міністр, было вельмі пазітыўна. Ён паслаў вельмі чёткі месседж, што ён будзе змагацца за вызваленне палітвязняў Янджыя Пачобута. Ён разумее, што трэба раздзяляць беларусаў і рэжымы, ўсе санкцыі, якія ўводзяцца, павінны быць менавіта па рэжымных прадпрыемствах. І ён не ведаў пра візы, і ён даручыў таксама паглядзець, што можна зрабіць у пляне выдачы візаў, хаця інструментарый, магчымасці вельмі малыя, бо кансулят скарочаны. Ну да, моцна заўсёды гэта было, это ўжо не першае дзесяцігоддзе нават, калі Польша заяўляе на ўсіх узроўнях, што Александр Лукашенко не пускае дастатковую колькасць консулаў у Беларусь, таму яны не могуць выдаваць такую колькасць візаў. У мяне такое ўражанне, Франаку, таксама такое агульнае пытанне, уже якое не зусім тычыцца гэтага саміту, што у апошні час падтрымка для Беларусі на захадзе яна змяншаецца, і увага да Беларусі таксама крыху змяншаецца. Канешне, з аднаго боку Святлану Ціханаўскую запрашаюць на ўсе ключовыя важныя падзеі, так, мы памятаем Давос, і, калі ласка, таксама гэты юбілейны саміт НАТО. З іншага боку, мы бачым, як ўсё больш і больш ініцыятываў кажуць пра тое, што яны, напрыклад, скарачаецца фінансаванне, недзе скараціліся магчымасці нейкія. Ці гэта нейкі тренд, які пачаўся ў 22-м годзе, калі пачалася вайна Расіі супраць Украіны, і гэты тренд працягваецца? У 20-м годзе быў пік цікавасці да Беларусі, пратэсты, заявы, потым захоп самалёта, міграцыйны крызіс. І на фоне гэтай увагі не было іншых больш важных падзеяў у Еўропе, чым падзеі ў Беларусі. Вайна памяняла ўсё, Беларусь ішла на другі, трэці план, потым Газа, Ізраіль, Кітай, Тайвань, Паўночная Карэя, ядзерныя выпрабаванні, і Беларусь сыходзіць 5-я, 6-я пазіцыя. Але тую вышыню, якую беларускае грамадства і Святлана Ціханаўская, дэмакратычныя сілы атрымалі, занялі, яна трымаецца. Узровень сустрэч не паніжаецца. Яе прымаюць як
на ўзроўні прэзідэнта, прэм'ера, у кожнай краіне, куды прыязджае, і Давос, саміты НАТО, еўрапейская палітычная супольнасць. Яна стала там звычайным госцем, удзельніцай, яна трапіла вось у гэты палітычны клуб, дзе голас Беларусі можа гучаць. Але фінансавая падтрымка скарачаецца таксама таму, што ў цэлым зараз тренд на абмежаванне бюджэтаў замежнай дапамогі. Швецыя, напрыклад, яна захоўвае падтрымку Беларусі на тым жа ўзроўні, але скараціла амаль 80% ўсёй сваёй замежнай дапамогі, якая ішла там на Лацінскую Амерыку, там на Афрыку. У Великабрытаніі, у Францыі, у Нямецчыне скарочаная ад 50 до 80% любая замежная дапамога, і пад гэтае скарачэнне трапляе ў тым ліку Беларусь. Эканомія, тыя сродкі, якія эканоміцца ідуць на ўкраіну, альбо ідуць на вырашэнне ўнутраных пытанняў еўрапейскіх тых краінаў. Таму тут з аднаго боку і ўвага да Беларусі, няма адчування тэрміновасці, што толькі зараз трэба тэрмінова дапамагчы Беларусі, таму што там рэвалюцыя зараз адбываецца. Ну і ў цэлым тренд на эканомію. Ну і што трэба? Нам трэба, канешне, змагацца, нагадваць пра сябе, паказваць тэрміновасць нашай сітуацыі, крытычнасць нашай сітуацыі. Ад сітуацыі ў Беларусі, ад пераменаў будзе ў тым ліку залежаць поспех міжнароднай супольнасці ў супрацьстаянні Пуціну і дапамозе Ўкраіны. Ну і трэба таксама дапамагаць адно аднаму, аб'ядноўвацца ў кааліцыі, там, дзе магчыма грамадскім ініцыятывам, там, медыям, ствараць нейкія кансорцыумы, каб перажыць вось да час эканоміі. Але я думаю, што гэта не заўжды. Я думаю, што ўсё роўна сітуацыя такімі хвалямі ідзе. Ёсць цікавасць да Беларусі, з'яўляецца нейкая дапамога. Прападае альбо нейкі іншы крызіс, ўсё, мы выпадаем з павесткі на месяц-два. Таму не трэба складваць тут ручкі, трэба змагацца, рабіць тое, што мы робім, утрымліваць рэсурсы і ставіцца да іх ашчадна, якія мае беларуская дэмакратычная супольнасць, верыць у лепшае і мабілізаваць людзей на карысную стваральную працу. Але трывожна, што гэты тренд працягваецца. Я яшчэ на секунду вярнуўся да саміта НАТО. Таксама цікавае пытанне адносна таго, што ў Беларусі па ўсіх апытаннях, якія нам даступны, іх не так і шмат, але мы ведаем, што беларусы увогуле да НАТО, да ўваходжання ў альянс гэты абаронны, яны ставяцца вельмі холодна, скажем так. Калі пытанне ўваходжання ў еўразвязцы, там у саюзную дзяржаву з Расіяй, яны вельмі мяняюцца, і звычайна гэта там траціна, бывае палова, то з НАТО вельмі на нізкім узроўні заўсёды гэта вось ідэя аб тым, што трэба ўваходзіць. Калі Святлана Ціханаўская бярэ ўдзел у такім мерапрыемстве, вы не баіцеся, што беларусы гэта будуць вельмі негатыўна ўспрымаць? Ну, мэта ж не там заручыцца падтрымкай на ўступ. Пра які ўступ можна гаварыць там у НАТО і нават у еўразвяз цяпер. Нам трэба вырашыць спачатку крызіс дыктатуры, спыніць удзел Беларусі ў вайне, і потым ужо можна гаварыць пра нейкія альянсы. Гэта можа быць аргумент у Лукашэнкі ці ў прапаганды, яны будуць сказаць, глядзіце, яна ездзіць, вось якое яна будучыня для вас. А можа быць і іншы аргумент у нас. Тое, што вось Лукашенка не можа дамовіцца з НАТО, а Ціханаўская можа. Ціханаўская можа пазваніць Рюты і Столтенбергу, усім амбасадарам Паўночна-Атлантычнага альянса і сказаць, все нармальна, дамовіцца, давайте не ваяваць, давайте сядзем за стол перамоваў. Лукашенко палохае вайной, таму што ніхто не хоча з ім размаўляць, а з Ціханаўскай усе хочуць размаўляць. Таму гэта працуе два бакі. Мы аналізавалі рэакцыі грамадства пад навінамі наконт саміту НАТО і ўдзелу Ціханаўскай. І ў прынцыпе няма такога негатыву. У тым ліку ад так званай нейтральнай аўдыторыі людзі з разуменнем ставяцца, чаму туды едзе Ціханаўская. Ціханаўская заўжды паўтарае, што я гатова размаўляць з усімі, хто лічыць Беларусь свабоднай незалежнай краінай, якая заслугоўвае на лепшую будучыню. Таму гэта ўсё ўпісваецца ў агульны падыход Ціханаўскай, размаўляць з усімі, калі гэта адпавядае інтарэсам Беларусі. Спадзяюся, беларусы, якія холодна ставяцца да ўвахода Беларусі ў НАТО, пачулі гэтыя аргументы. Дзякуй вялікі. Франак Ветшорка, галоўны дарадца Святланы Ціханаўскай, быў маім гаспадарства госцем. Вайна ва ўкраіне дапамагае зарабляць. Каму вы думалі? Правильно, Лукашенку. З 2014 года ён кінуўся развіваць айчынны вайскова-прамысловы комплекс, вырабляць узбраенне, беспілотнікі, колавую тэхніку. На гэтыя мэты ў Беларусі працуюць не толькі профільныя заводы, але і цывільныя. Больш за тое, нават тыя, што маюць устаноўчы замежны капітал. На гэтым тыдні Белпол апублікаваў інфармацыю, як практычна адбываецца рэйдерскі захоп сумеснага беларуска-нямецкага прадпрыемства. І ўсё толькі дзеля таго, каб пакінуць сабе абсталяванне, на якім можна вырабляць дэталі для цеплавізараў, што ставяць на расійскія танкі. Марыля Дакуцька распавядзе падрабязнасці.
Прадпрыемства ЦС Белома магло б стаць добрым прыкладам партнёрства Беларусі і Нямецчыны, але не стане. Заснаваная амаль 30 гадоў таму Менскім механічным заводам імя Вавілава і кампаніяй Карл Сайз Эна GmbH, прадпрыемства выпускае медычныя прыборы і оптыку. Прадукцыя цанілася за мяжой. Але ініцыятыва Белпол высветліла, што летась нямецкая кампанія пастанавіла зліквідаваць ЦС Белома. Прычына санкцыі ЗША, накладзеныя на беларускіх партнёраў за падтрыманне Расіі ў вайне супраць Украіны. Белорусская сторона, которая также владеет, то есть 40% пакетом акций, против этого. И фактически, как нам стало известно, не собирается возвращать то оборудование, это станки, там фрезерные станки с программным управлением, непосредственно Карл Zeiss, то есть немецкой компании, и собирается присоединить вот эту белорусскую немецкую компанию ЦС Белома к ММЗ имени Вавилова. Упартасць беларускага боку абумоўленая не столькі жаданнем захаваць дасведчанага вытворцу медычнай прадукцыі, колькі спрасціць выраб тавараў вайсковага прызначэння. Для гэтага спатрэбіцца і імпартнае абсталяванне і зліццё прадпрыемстваў. Адкуль такія высновы? Па-першае, завод Вавілава ўжо вырабляе дэталі для теплавізарных сістэмаў. Пра гэта сталася вядома з расследавання Белпол «Оружейный барон». Ключевым элементом прицела является приводное вращающееся контактное устройство ПВКУ-210. Говоря простым языком, это устройство, вращающее оптическую часть прицела панорамного в пределах 360 градусов. Поставляется оно Пелингу открытым акционерным обществом ММЗ имени Вавилова. Цяпер жа на руках Белпол ёсць дакументальныя доказы, што па камплектавальныя дэталі для аптычных прыцэлаў і танкавых прыцэльных прыстасаванняў Сасна-У завод Вавілава звяртаўся да прадпрыемства ЦС Белома. Теплавізар Сасна-У – адна з распрацовак вышэйзагаданага Пелінгу. Прыцэл дае перавагу на полі бою, дазваляе знаходзіць баявую цэль на адлегласці 5 кіламетраў і наводзіць на яе зброю. Цяпер яго ўсталёўваюць на некаторыя мадэлі танкаў Т-72 і Т-90. Вось толькі ёсць адзін нюанс. Як і в будь-якому високотехнологічному приладі. Як у любой высокатехналагічнай прыладзе, у Сасне-У ёсць шмат элементаў замежнай вытворчасці. І кампаненты за Сасны-У – гэта найцікавейшы момант. Сасна-У – гэта фактычна копія французскай Катрин FC. Гэта такой жа теплавізійнай сістэмы. Ты бок Пелінг, ён не проста распрацаваў нешта новае. Яны амаль цалкам скапіявалі Катрин FC, которая выраблялася французскай кампаніяй Thales. Уласна, з французамі раней шчыльна супрацоўнічала расійскае міністэрства абароны. У адкрытых крыніцах знаходзім інфармацыю, што ў 2007 годзе ў кампаніі Thales закупілі 100 теплавізарных камераў Катрин FC, якія усталёўваліся на аптычны прыцэл эсса вытворчасці ўсё таго ж Пелінгу. На Валгаградскім аптычна-механічным заводзе стварылі цэнтр для рамонту і абслугоўвання французскага абсталявання. Пазней прадпрыемства атрымала ліцэнзію і на зборку камераў. Пасля нападу Расіі на Украіну ў 2014 годзе і уведзеных праз гэта санкцыяў, замежныя кампаніі паступова разрывалі супрацу з краінай-агрэсаркай. Гэтак Thales, нібыта ад 2016 года больш не прадаваў сваіх сістэмаў Мінабароны Расіі. Аднак сляды працяглага партнёрства знаходзілі і ў 2022. Самое интересное здесь – система управления огнем, которая и позволяет этой боевой машине стрелять настолько точно и кучно, независимо от погоды, ветра или даже времени суток. Так вот, компоненты и технологии для этой системы проданы Российской Федерации французской компанией Thales. Падавалася б, сыход замежнікаў не мусіць зрабіцца праблемаю, бо Расія мае звыш 30 заводаў вайсковага кірунку. Аднак напоўніцу наладзіць вытворчасць неабходнага абсталявання зброі і тэхнікі яны аказаліся не ў стане. Корупція, в першу чергу. Спочатку це були 90-ті, потім 2000-ні. Корупція найперш. Спочатку гэта былі 90-е, пасля 2000-е. Ніхто паўнавартасна не звяртаў увагі на развіццё вайскова-прамысловага комплексу. Пераважна ўсе займаліся карупцыйнымі схемамі, распілоўваннем бюджэту. І гэта працягваецца нават цяпер, што не дрэнна, бо яны нічаму не вучацца. Але яны маюць вялікую спадчыну тэхнікі з часоў Савецкага Саюзу, якую яны могуць мадэрнізаваць больш-менш, каб яна ў прынцыпе ездзіла і страляла. Усё, што больш тэхналагічнае, з тым узнікаюць праблемы.
У тым ліку таму, што вялікая доля камплектавальных – гэта замежныя дэталі. У выніку санкцыйных захадаў іх цяжэй атрымліваць. І тут акурат прыдаўся галоўны хаўруснік Крамля Лукашенка. Бо беларускія прадпрыемствы вайскова-прамысловага комплексу да 2020 года фактычна не былі пад эканамічнымі абмежаваннямі, што дазваляла ім працягваць супрацу з заходнімі партнёрамі. Развязаная Пуцінам вайна дала штуршок для развіцця уласнага ўзбраення. Найперш стаўку зрабілі на вытворчасць беспілотных лятальных апаратаў и боеприпасов. Все наше производство, и оптико-локационная станция, и ПНК, и радиолиния управления, и система управления оружием. Вытворчасцю зброі займаюцца ўжо вядомыя прадпрыемствы з вайскова-прамысловага комплексу. Напрыклад, баявую тэхніку выпускаюць Тетрайдер ды Менскі завод колавых цягачоў, беспілотныя апараты, агат-сістэмы кіравання ды кампанія беспілотныя верталёты. Летась пад Менскам на адным з прадпрыемстваў запусцілі вытворчасць рэактыўных снарадаў. Працуюць на айчыны ВПК і цывільныя прадпрыемствы. Гэтак сёлета, наведваючы Аршанскі Лехмаш, Лукашенка, акрамя новых сякераў, ацаніў і вайсковую прадукцыю заводу. В это вовлечено по меньшей мере, без малого, практически 300 предприятий, из которых только часть являются такими достаточно громкими, государственными предприятиями. А многие вот такие, как те же самые, как тот же самый Бастюб, как тот же самый лаборатория аддитивных технологий, это компании частников, это компании, которые никак и никакого отношения никогда не имели к ВПК Республики Беларусь. И их вообще уставная деятельность никак не связана с производством чего-либо в интересах армии русских. Але таго, што беларуская прамысловасць цяпер працуе акурат на забеспячэнне расійскага войска, не хаваюць і самыя чыноўнікі. Гэтак летась падчас выставы «Мілекс» кіраўнік дзяржаўнага ВПК Дмітрий Пантус зазначыў, што ў звязку з вайной айчыны ВПК нарасціў продаж тэхнікі ў Расею. Але ў якіх аб'ёмах каментаваць адмовіўся. Марыля Дакуцька, Белсад. Калі я чую навіны пра тое, што рэжым Лукашэнкі ў чарговы раз злавілі за руку на пастаўках зброі ў Расеі, то кожны раз думаю пра санкцыі тых, хто кажа, што іх не трэба ўводзіць, бо пацерпяць звычайныя беларускія рабацягі. Не, мае дарагія, без жорсткіх санкцыяў супраць усяго вайскова-прамысловага комплексу дыктатара, а таксама абмежаванняў на пастаўкі тавараў двайнога прызначэння заплоцяць сваімі жыццямі, у першую чаргу украінцы, супраць якіх Расія развязала вераломную вайну. Вы бачылі, супраць каго змагаецца расійская армія? Супраць дзіцячых шпіталёў, наносячы удары па грамадзянскіх аб'ектах крылатымі ракетамі. Памятаеце, на пачатку вайны ўвесь свет лічыў, наколькі расейцам хопіць ракетаў. Гучалі прагнозы яшчэ 3-4 месяцы ці паўгода і скончацца запасы ў Пуціна. Не скончыліся. Ведаеце чаму? А дзякуючы такім саюзнічкам, як Лукашенка. Спецыялісты разабралі расійскія ракеты Х-101. Менавіта такой ракетай расейцы ударылі па будынку поўным дзетак у цэнтры Кіева. Дык вось, унутры гэтай ракеты аказаліся дзясяткі дэталяў і мікрасхемаў заходняй вытворчасці. Мікрасхемы для ўзбраенняў ніхто Расіі даўно не прадае, але ўнутры была электроніка, якую на захадзе карыстаюць у пральных машынах і іншай бытавой тэхніцы. Расійцы сваёй якаснай ваеннай электронікі не маюць, а таму навучыліся ставіць на свае ракеты тое, што на захадзе ставяць у кухонныя камбайны. А завозяць гэтыя мікрасхемы праз дзіркі ў санкцыях, у тым ліку і праз Беларусь. У старога дыктатара няма ні сумлення, ні спачування да ўкраінскага народу, на які пазней ляцяць гэтыя ракеты. Днямі падчас славянскага базару ў Віцебску ён уручыў прэмію за мір і ўзаемаразуменне спеваку Грыгорыю Лепсу, які адкрыта падтрымлівае вайну, які публічна абяцаў выплочваць грошы за падбітыя ўкраінскія танкі, выступаў з канцэртамі на акупаваным Донбасе. Такія людзі ў разуменні гэтага рэжыму у першую чаргу заслугоўваюць на прэміі з фармулёўкай «За мір». У Лукашэнкі ўсё з ног на галаву. Памятаеце, як у Орвела ў рамане 1984. Вайна – гэта мір, свабода – гэта нявольніцтва, няведанне – сіла. А ўлада – гэта не сродак, гэта мэта. Нездарма гэтая кніга ўжо 2 гады як забаронена ў Беларусі. У каралеўстве крывых люстраў звычайныя люстры пад забаронай. Яна не цікавілася палітыкай да 2020 года, але не магла сядзець, склаўшы рукі, калі на вуліцах беларускіх гарадоў адбываўся мірны пратэст.
Як вынік актыўнасці была вымушаная з'ехаць са сваёй сям'ёй. Замест таго, каб у эміграцыі працягнуць працу ў буйных карпарацыях, выбрала сцежку грамадскага жыцця. Анжеліка Мельнікава, якую на гэтым тыдні абралі спікеркай каардынацыйнай рады трэцяга склікання, дала першае інтэрв'ю Белсату. Фрагмент размовы ў праграме «Тыдзень», а поўную версію глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс ужо ад заўтра. Анжеліка, добрый вечар. Дзякуй, што пагадзіліся паразмаўляць з намі. Добрый вечар, Ігор. Вельмі прыемна. Дзякуй за запрашэнне. Ведаеце, я хацеў бы пачаць з таго, што вы прадставілі сябе нашым гледачам агулам, распавялі крышку пра сябе. Я думаю, што у беларускай медыяпрасторы пра вас яшчэ не шмат вядома каму. Вось, я думаю, з часам гэта будзе мяняцца, але вы распавялі, адкуль вы, з якой вы сям'і, хто вашыя бацькі? Я родам з вельмі прыгожага горада Нясвіжу. Гэта, я лічу, такая культурніцкая сталіца маленькая нашай радзімы. І ўвогуле Нясвіж і Мінск для мяне гэта две мае малыя радзімы. Я вырасла ў сям'і інтэлігентнай, і мяне маім выхаваннем займаліся бабулі шмат. Напрыклад, вось моя бабуля, як выйшла на пенсію, яна настаўніца хіміі, біялогіі, і яна адразу за мяне так взялася, пачала вучыць мяне чытаць. А другая бабуля, врач, яна мне падаравала дзіцячую біблію на беларускай мове. Я сёння гэта ўзгадала якраз такі, што я яшчэ да таго, як пайсці ў Нясвіжскую беларускую гімназію, ужо ўмела чытаць і вывучала вось менавіта так па бібліі беларускую мову. Калі прыйшоў час паступаць у вышэйшую навучальную установу, вы выбралі Менскі лінгвістычны універсітэт, так? Кім вы хацелі стаць пасля гэтага, пасля вось атрыманай вамі адукацыі? Моя лепшая сяброўка на той момант, таксама моя аднакласніца, мы з ёй вырашылі паступаць у Мінскі лінгвістычны. Тады быў вельмі модны такі факультэт міжкультурнай камунікацыі. Мне здавалася, што гэта будзе вельмі прэстыжна, і я змагу атрымаць такі дыплом, каб працаваць у міжнароднай кампаніі ўжо тады. І так атрымалася, так як вы хацелі, патрапілі ў выніку ў вялікую карпарацыю, так, у Coca-Cola Беларусь, дзе нават дараслі да пазіцыі віцэ-дырэктара. Я прайшла некалькі этапаў суразмовы, так, інтэрв'ю, і на трэцім інтэрв'ю мяне проста пыталіся пра жыццё, вось як зараз мы з вамі размаўляем, так, пра нейкія інтарэсы, што мяне цікавіць. І пасля мне проста праз паўгадзіны, можа, пасля трэцяга этапа мне патэлефанавалі і сказалі: Анжеліка, вы прынятая да нас. Я хацеў бы запытацца наконт папярэдніх выбараў. У 2006 і 2010 вы ўжо маглі галасаваць на прэзідэнцкіх выбарах. Вы былі на іх, вы галасавалі? Не, шчыра, не. Не галасавала ніколі да 2020 года увогуле. І нават не цікавілася так палітычным жыццём, я ж кажу. Але ж вы чыталі пра разгоны, вы чыталі пра тое, што ёсць палітвязні ў краіне, што кандыдатаў прэзідэнты сажаюць у турмы. Як вы да гэтага ставіліся тады? Тады не было такой інфармацыйнай хвалі. Насамрэч, я нават не памятаю такіх момантаў, каб я там узрушылася і падумала, што вось, нешта там такое робіцца. Чаму тады гэта на вас не паўплывала? У 20-м штосьці здарылася такое, што вы ўсё ж такі звярнулі ўвагу на палітыку? Ось як зараз я помню. Заходжу ў сацыяльныя сеткі і бачу, што адбываецца. Так, разгон гэтых чэргаў, як людзей збівалі. То есть, вось гэта пачынаючы ад траўня. А яшчэ дагэтуль было стаўленне Лукашэнкі да каронавіруса і да ўсяго, што робіцца. Людзі паміралі, нават мае знаёмыя там з Нясвіжу. І такое было стаўленне ніякае да гэтай бяды, да каронавіруса, так што людзі абураліся. І, ну, як маладая мама, я ж сяжу ў соцсетках, бачу ўсе каментары, і я пачала гэтым цікавіцца. Я проста паехала ў Мінск ужо з Нясвіжу, і я хацела пайсці вось на гэты марш, таму што да гэтага мы ішлі на галасаванне. Я думала, што ўсё будзе добра. Вось насамрэч, я іду з гэтым белым бранзалетам, так, іду галасаваць за Ціхановскую, бо я такая
гэта быў неяк такі празднік, свята. Я шла як з такім адчуваннем, што вось зараз мы зараз прагаласуем і ўсё будзе добра. Вось 16-го пайшла на марш і таксама як на свята. Думала, што вось усё. Мы, дарэчы, так прайшліся тады ад стэлы, вярнуліся на плошчу Леніна, так, і стаім там. І я такая думаю, а што далей? Людзі пачынаюць расходзіцца. Я кажу свайму мужу, слухай, можа ўзяць нейкі там микрофон, встать кудысьці и сказать: люди, вы куды? Давайте, может, застанемся, может, тут некие палатки разбить, ці что? А все такие, як на свято, пришли, а потом як на свято разошлись. Ну и вось пасля гэтага я съездила ў Мінск на інтэрв'ю да Зміцера Лукашука, і пасля гэтага інтэрв'ю на заўтра мне сяброўка, у якой працуе нехта там знаёмы яе мужа у міліцыі, сказаў, што, слухай, прыязджалі сведакі з Мінска, забралі дакументы ўсіх актывістаў і твае сяброўкі ў тым ліку. Вы не былі ў другім складзе каардынацыйнай рады, вы туды і не вылучаліся і не спрабавалі, але ў трэцяй пайшлі. Вы самі вырашылі туды пайсці, ці вас хтосьці папрасіў? Напрыклад, спадар Павел сказаў: давайте з намі. Канешне, папрасіў, і, канешне, я сама вырашыла. Я заўсёды ўсе рашэнні ў сваім жыцці прынимаю сама. У першых двух складах гэта былі органы не абраныя, але вось у першай каардынацыйнай радзе, калі яна толькі была абвешчаная Святланай Ціхановскай, так, абранай прэзідэнткай, тады можна было, я памятаю, на сайт зайсці і просто стаць не ў асноўны склад, а просто падпісацца і туды сваё фота павесці. Я памятаю, што я туды падгрузіла сваё фота, бо я хацела быць у каардынацыйнай радзе, мне спадабалася ўсё, што там было сказана, праграма і так далей, все як бы я разумела, што вось гэта арганізацыя, дзе будуць людзі, мы будзем вось нешта рабіць. Потым, калі я прыйшла працаваць у НАУ, я ўжо былі ўжо размовы пра другі склад каардынацыйнай рады, ну, я была ўжо ангажаваная ў праекты, так, і я падумала, што нават тады я подумала, ну, а на што мне гэта, вось, калі я не разумею цяпер, калі гэта будзе вось так, там НГО сабраліся, так, нейкія прадстаўнікі, асобныя групы, нехта індывідуальна прыйшоў, я не разумела, што гэта за структура. І я тады вырашыла, што я сюды з вялікай павагай стаўлюся да тых, хто туды пайшоў і рабіў добрыя справы, і зрабіў камісіі, і працы, і справаздачы, але я тады вырашыла, што гэта не маё. А вось калі сказалі, што гэта будзе орган, які будзе абірацца, і Павел Павлович сказаў, што мы ідзем сваім спісам, каб зрабіць з каардынацыйнай рады сапраўдную, паспрабаваць зрабіць сапраўдную альтэрнатыву рэжымнаму парламенту, які насамрэч не выбарны, а проста прызначаюцца туды людзі, то ў мяне адразу з'явілася такое разуменне, што, па-першае, так, гэта будзе орган, у якім ужо будзе парадак, таму што мы ішлі як бы такім протапартыйная сістэма, так, спісамі. У кожнага свая зразумелая праграма. У мяне адразу такое атрымалася пачуццё канкурэнцыі здаровай. Мне захацелася, каб наша праграма была пачутая, каб людзі за нас прагаласавалі. А вас не расчаравала колькасць людзей, якая ў выніку прагаласавала? Ну, 6000 чалавек, это ўсё ж такі, можна сказаць, на ўзроўні статыстычнай памылкі, так, калі браць у маштабах Беларусі, людзей, якія маюць права голасу. Я лічу, што ў такіх умовах беспрэцэдэнтнага гэтага прэсінга і на кандыдатаў, на якіх адразу 257 кейсаў было заведзена крымінальных, і на тых, хто нас падтрымлівае, і вось проста вось гэты быў інфармацыйны такі шум, цяжка было нават уявіць, што людзі нават столькі пойдуць галасаваць. Гэта мужныя людзі. Я лічу, што гэта ужо перамога. Паглядзіце, у лукашэнкаўскім парламенце хто там абраны? Хоць адзін чалавек там абраны, там усе прызначаныя. А ў нас
ёсць нашыя выбаршчыкі. Вы б маглі назваць, напрыклад, умоўна 3 інструменты, дзякуючы якім з дапамогай каардынацыйнай рады можна наблізіць перамены ў Беларусі? Гэта тое, чым мы збіраемся вось зараз і ўжо займаемся, гэта наладзіць камунікацыю рэгламентаваную і, у прынцыпе, працу паміж каардынацыйнай радай, аб'яднаным пераходным кабінетам і офісам Святланы Ціхановскай, каб не дубляваць нашых функцый, а наадварот, адзін аднаго дапаўняць і быць больш эфектыўнымі. І яшчэ я лічу, што вельмі важна людзей стымуляваць для вось гэтай думкі крэатыўнай, для таго, каб яны яшчэ больш займаліся вось такімі праектамі, крэатывілі. Ось зараз у студыі Белсата хочу нават зрабіць такую заяву ад сябе, што кожны год я гатовая на працягу 10 год, нават калі мы вернемся ў Беларусь, і вельмі добра, як мы вернемся ў Беларусь, і ўжо у нас будзе некая парламент, я правіла такую кожны год прэмію у памеры $10 000 США на самы лепшы, самы крэатыўны, самы класны праект, які будзе спрыяць развіццю дэмакратыі, развіццю нашага руху. Я не ведаю яшчэ, як мы гэта распішам працэдурна, але вось наступны ліпень мы праводзім гэтую намінацыю. Всё, я кажу гэта проста як Анжэліка Мельнікава. Анжэліка, трымаю вас за слова, бачу, што вы вельмі энергічна і гатовыя да таго, каб пачаць сваю працу як спікер каардынацыйнай рады, поўнай ідэі энергіі. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Нагадаю, што поўную версію гэтай размовы вы можаце ўжо ад заўтра паглядзець на YouTube-канале Belsat News. А праз гадзіну ў Нямецчыне распачнецца фінальны матч Еўра-2024, у якім каманда Англіі сустрэнецца з Гішпаніяй. Гучныя перамогі, нечаканыя паразы, прыгожыя галы і захапляльныя матчы. Гэтымі момантамі цягам апошняга месяцу жыў увесь футбольны свет. Зусім хутка мы даведаемся імя чэмпіёна, але некаторыя вынікі першынства можна падвесці ўжо зараз. Андрэй Сульжыц працягне. Футбольная лихоманка, что опановала без преувеличения увесь свет, близится до своей кульминации. Галоўная интрига Евро-2024 вызначится уже сегодня. Кто будет наилепшим на континенте? Упершыню ў сваёй гісторыі Англия ці Испания у рекордный 4-й раз. А вось вынікі за футбольным полем ужо можна падвесці. Больш за 600 000 фанатаў з іншых краінаў, каля 6 мільярдаў тэлегледачоў і рэкордныя 2 700 000 прададзеных квіткоў. На ўсё футбольнае свята УЕФА выдаткавала каля 650 мільёнаў еўраў, а зарабіць збіраецца амаль 2,5 мільярды. І гэта рэкордны паказнік за ўсю гісторыю еўрапейскага першынства. Найбольшы ўнёсак у агульны пірог ад продажу правоў на тэлетрансляцыю матчаў. Далей ідуць прыбыткі ад рэкламных кантрактаў і продажу квіткоў на стадыёны. УЕФА прагназуе чыстага прыбытку ад Еўра-2024 1 мільярд 700 мільёнаў еўраў. Гэта таксама рэкорд. Лічба 5 мільярдаў праглядаў, на якую разлічваюць арганізатары еўра, гаворыць сама сябе. Гэтыя сродкі адбіваюцца, гэтыя сродкі ўплываюць добра на поспехі тых кампаній, якія рэкламуюцца, і гэта цалкам камерцыйныя умовы, камерцыйныя здзелкі. А як падзеляць заробленае? Большую частку грошай размяркуюць паміж усімі нацыянальнымі федэрацыямі. Кожная краіна, у тым ліку і Беларусь, што ў самое першынство не прабілася, атрымае мінімум 17 мільёнаў. Іх звычайна выдаткоўваюць на інфраструктурныя праекты, аперацыйныя выдаткі і нацыянальныя зборныя. Гэтыя сродкі ішлі ў першую чаргу на будаванне штучных палёў. Іх збудавана дастаткова многа для развіцця дзіцячага і падлеткавага футбола ў першую чаргу, таму што УЕФА не укладаецца ў камерцыйныя клубы, наколькі яны могуць быць камерцыйнымі ў нас. Яшчэ частку аддадуць 600 футбольным клубам за ўдзел гульцоў у турніры зборных. Таксама значная доля сродкаў 300 мільёнаў еўраў, прызавы фонд турніру. Кожная зборная атрымае больш за 9 мільёнаў еўраў. Да гэтага трэба дадаць прызавыя за кожную перамогу і нічыю, выхад у кожную наступную стадыю турніру. А паводле вынікаў фіналу каманда, што прагуляла, дадаткова атрымае 5, а чэмпіён 8 мільёнаў еўраў. Такім чынам федэрацыя краіны-пераможцы можа сабраць 28 мільёнаў.
У выпадку перамогі на чэмпіянаце кожны гулец чэмпіёнскай каманды атрымае больш за 400 тысяч еўраў. Вылучаецца з усіх трэнер Англіі Гэрэт Саутгейт. Перамога прынясе яму амаль 5 мільёнаў і права выкарыстоўваць ганаровы тытул «Сэр». Яму могуць уручыць рыцарскі ордэн Брытанскай імперыі. Вядома ж, зарабіла на еўра і краіна-гаспадыня. У Нямецчыне спадзяюцца сабраць на футбольным турызме каля мільярда еўраў. Асаблівы рост даходаў адчуе гатэльны бізнес і бровары. Тысячы турыстаў адкрываюць не толькі футбольных зорак. У сацыяльных сетках завірусіліся ролікі з мясцовым хлопцам Андре Шнура, які граў на саксафоне. За пару тыдняў на ягоную старонку ў Інстаграм падпісаліся больш за 700 тысяч асобаў. Ён ужо анансаваў тур па Нямецчыне. Што да падзеяў на самім полі, то еўрапейскае першынство не паказала звышвыніковай гульні. Больш за ўсё галоў 5 забіта ў матчы Іспанія-Грузія. Даволі цікавы турнір, нестандартны, з якога можна зрабіць некалькі высноваў пра тактыку, пра агульны настрой каманд і таксама пра стомленасць камандаў пасля такога працяглага клубнага сезону. Топовые футболисты, которые играют за топовые клубы, за топовые сборные, и по 80 матчей в сезон проводят на высочайшем уровне. Конечно, все это тяжело. Фаворитами финальной сустрэчы букмекеры лічаць самую забівальную команду – Іспанію. Я лічу, я расцэньваю гэтыя шансы перад фіналам як лічу 50 на 50, может быть 55 на 45 на карысць Іспаніі, бо яна просто дэманструе больш яскравы футбол, яна больш цікава гуляе. Сегодня нет слабых сборных, сегодня нет слабых команд, сегодня все умеют играть в футбол, сегодня все имеют прекрасное футбольное образование, тактическую основу. Поэтому я не думаю, что Англия была так плоха, как нам кажется на первый взгляд. Неўзабаве распачнецца фінальная сустрэча на берлінскім алімпійскім стадыёне. Хто зробіцца чэмпіёнам Еўропы 2024? Маральна-валевыя англічане, якія выцягвалі матчы на апошніх секундах, або самая яскравая на гэтым турніры Іспанія? Даведаемся ўжо праз некалькі гадзінаў. Андрэй Сульжыц, Белсад. Урочышча Барок, Падляшша, зусім блізка беларускай мяжы. Уже 4-й год тут праходзіць беларускі фестываль «Тутака», які ў нейкім сэнсе стаў спадкаемцам легендарнага басовішча. Беларусы і беларускі з розных куткоў свету на 3 дні збіраюцца разам адпачыць, абмяняцца досведам, пабачыцца з даўнімі знаёмымі і, канешне, павесяліцца, патанчыць пад любімыя гурты, правесці час у непаўторнай атмасферы. Унікальнае месца, дзе навокал да болю родная абсалютна беларуская прырода, ды паўсюль лунаюць нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі. Уладзіслаў Корсак наведаў імпрэзу. Сябры, мы ва ўрочышчы Борык, гэта Падляшша, зусім блізка беларускай мяжы, фестываль «Тутака». Магчымасць паставіць на паўзу паўсядзённасць і акунуцца ў непаўторны беларускі дзвіж. Прынамсі так арганізатары фестывалю «Тутака» прэзентуюць сваё мерапрыемства. «Тутака» – кінапаказы і тэатральныя эксперыменты, майстар-класы і дыялогавыя пляцоўкі. І, канешне ж, музыка, вельмі шмат якаснай беларускай музыкі, як калісьці на легендарным басовішчы ў гэтым самым месцы. З вамі Уладзіслаў Корсак, усё будзе «Тутака». Культуру падзяліць ніякім дротам ці нейкімі межамі немагчыма. Таму сёння, нягледзячы на тое, што мы знаходзімся на тэрыторыі Польшчы, мы размаўляем па-беларускаму, слухаем беларускую музыку, мы прадаем беларускія кніжкі і купляем каву ў беларусаў. Таму сёння Беларусь тут, на Тутацы. Так здарылася, што лёс мяне закінуў в Мексіку, я там жыву большасць года, але традыцыі з традыцыямі, і ўсё адно я прыязджаю летам в гэтыя края, на гэты фестываль, тому што я не магу нічога зрабіць. Так мусіць быць. Невераемна чароўна быць разам з усімі і быць у асяроддзі нас, тутэйшых сваіх. Гэтага вельмі бракуе ўвесь гэты час. І
поэтому такие моменты наибольш каштоўныя, калі мы ўсе збіраемся разам і все просто тусуемся і не думаем про зло. А з намі, уласна, тыя самыя пацаны з гурта «Разбітае сэрца пацана» Дзяніс і Павел, пад якіх я сам нядаўна адплясваў каля Віслы. Цяпер яны на фестывалі «Тутака». Мне вельмі падабаецца ўсё, я не ведаю, класная атмасфера. Класная арганізацыя, класная атмасфера, шмат людзей, шмат намётаў, шмат дзяцей. Абы дажджу не было. Мы бачым цішоткі, торбачкі з нацыянальнай сімволікай, таксама штодзённікі, цудоўныя завушніцы нават і брэлочкі. А гэтым разам вось прывезлі прадукцыю розных майстроў, між іншым таксама вось нашу гэта прынт звязаны са святкаваннем Дня волі ў Гданьску. Я занимаюсь деревянными игрушками уже 6 лет. Я приехала из Гродно, у меня была своя мастерская. Ну вот любимое дело, стараюсь не бросать и продолжать его здесь. Вот. Решила в этом году поучаствовать еще на фестивале. Тут мы купили ожерелье с контурами Беларуси, которое делал один мальчик, которому где-то 8-7 лет, своими руками. И еще мы у одной парни купили такую маечку классненькую. Вот. Русско-мяу. Да. Ну, тут у нас можна побачити паўстанцкі намёт, паўстанцкія косы, традыцыйная зброя і, напэўна, найбольш вядомая зброя таго часу. Это косы перакаваныя з гаспадарчых на баявыя. Таксама можам паказаць некаторыя вось такого кшталту узоры вогнепальнай зброі. Тут можна побачыць паўстанцкі сцяг. Ну і рэчы, якія выкарыстоўваліся паўстанцамі. То бок хочам наблізіць, трошечки показаць людзям зблізка, як гэта выглядала. А з вами быў касінер Уладзіслаў Корсак. Працягваем наша падарожжа па Тутака. Хіба такое своеасаблівае сэрца фестывалю Тутака, той самы кемпінг. Мы ўнутры ідзем, бачым гэтыя цудоўныя намёты з сімволікай, з бел-чырвона-белымі нашымі сцягамі. Людзі адпачываюць пад парасонамі збольшага, таму што, канешне, спякота неймаверная, але такая ж спякота, спадзяюся, і так цёпла ў душах і сэрцах людзей, якія дакранаюцца зноў да сваёй культуры. Гэта месца, у якім ты зноў хоть трошечки адчуваеш радзіму, што вакол твае беларусы, вось падышоў, з імі паразмаўляў, разам сустрэліся, разам піва выпілі, што тут зробілі, разам шашлычкі зрабілі. А фестываль — это такое месца, дзе ты свой. Вось оно адчуваеш. Не трэба думаць, на якой мове казаць, што пытаць, усё добра, ўсе сваі. І зараз мы паглядзім, што ж у гасцей фестываля Тутака ў намётах. Нам ласкава пагадзіліся правесці невялічкую экскурсію Наталля і Юлія. Глядзіце, які прыгожы намёт, шматфункцыянальны, і тут нават некалькі пакояў адначасова. Цудоўна. Я б з задавальненнем тут паспаў. Ну, не зараз. І мы падышлі тут не да намёту, але да працоўнага месца Байсол на фестывалі Тутака. Тыя людзі, якія падыходзяць да нашага століка, могуць паўдзельнічаць у розных штуках. Напрыклад, зрабіць сабе вось такую вось часовую татуіроўку. Тэхналогія тут ужо адпрацаваная, і вам таксама я нагружу нагрузку налепак. І опа, у нас экстрэміст. Цяпер афіцыйна. Абсолютно афіцыйна. Белсад, Байсол, Тутака. Вітаем на фестывалі экстрэмістаў, наркаманаў, ну і самі ведаеце, што далей. І добрых людзей у першую чаргу. Мы робім мерч з малюнкаў палітвязняў, якія яны дасылаюць у пісьмах за кратаў сваім родным. Вы нам донат, мы вам мерч, усе грошы мы адсылаем у фонд I'm Dissident.
тое, што я новага ўбачыла, што я пацвердзіла для сябе, як шмат талентаў сярод беларусаў. Ну, гэта проста нешта невообразимае. Тут вось шмат людзей пазнаёмілася, вось падарункаў нападаравалі. Ці плануеце застацца на канцэрт тут, магчыма, нават да нядзелі? Не, да нядзелі не застаюся, бо у мяне сустрэча ў Варшаве, трэба працаваць, але з вялікім задавальненнем, бо хочацца не толькі працаваць, а крышачку адпачыць. Пагонячка, якая будзе заўсёды са мной у сэрцы. Вось такая хорошая беларуская атмасфера. Калі вы гэта бачыце, можаце на наступным годзе нават падумаць наконт таго, каб прыехаць і адчуць сябе зноў са сваімі. А напрыканцы чэрвеня прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда наведаў Кітай, дзе між іншага звярнуў увагу Сі Цзіньпіна на праблему мігрантаў на беларуска-польскай мяжы. Пасля гэтага Варшава на 30 гадзінаў запаволіла рух грузавых цягнікоў на кароткім адрэзку паміж двума краінамі. Да таго ж польскія парламентары прынялі закон, які дазваляе абаронцам мяжы страляць у нелегальных мігрантаў пры ўзнікненні пагрозы. Гэта рэакцыя на забойства польскага жаўнера. Днямі на памежжа выправіліся журналісты выдання «Зеркала» і пачулі, што нелегальныя мігранты больш не ідуць, як быццам бы ўсе адначасна зніклі. Польшча показала крыху сілы ў камбінацыі з дыпламатыяй, і ў Лукашэнкі неяк рэзка скончыліся мігранты. На гэтым развітваюся з вамі, зычу добрага вечара, удалага новага тыдня. Да сустрэчы ў эфірах на Вілсаце. Яшчэ 20